Звычайна ўладу мае той, хто гэту ўладу моцна хоча. А новую дзяржаву можа стварыць толькі чалавек, які дзеля гэтай улады гатовы душу прадаць. Тым больш незвычайным будзе наш сённяшні герой, князь, які стаяў ля вытокаў стварэння вялікага княства літоўскага, які здолеў падпарадкаваць сабе вялізныя землі ў Літве і Русі, але валадарыць не любіў. І ў канцы сваёй кар'еры проста аддаў уладу наступнаму князю. Просто аддаў? Так проста аддаў? Ачмурэць. Проста аддаў. І нікога на верталёце не пужаў? Не, не пужаў. І з аўтаматам не бегаў? Не бегаў. Сёння пагаворым пра князя Войшалка, без якога нашая дзяржава, вялікае княства літоўскае, магла б проста не адбыцца. Ой, нешта я пра такога не чуў. Дык вот слухай уважліва. Вельмі спадзяюся, што пра князя Міндоўга вы ўсе чулі. А я вось чуў аднім ухам, а другім не чуў. А я вось не чуў, а яшчэ і забыў. Стандартны адказ. Князь Міндоўг лічыцца стваральнікам вялікага княства літоўскага. І каб працягваць наш аповед, я дам вам крыху перад гісторыяй. Давайце спусцімся ў першую палову 13 стагоддзя. Сітуацыя на нашых землях была тады такая. Улада Кіева, такога асноўнага гегемона ў нашым рэгіёне, у той час вельмі моцна аслабла. І галоўная палітычная гульня завязалася паміж двумя іншымі ігракамі. Галіцка-валынскім княствам і цалкам новым іграком на гэтым полі, літоўскімі князямі, якія некалькі стагоддзяў сядзелі сабе ціхімі плямёнамі на ўскрайку Русі, а ў канцы 12 стагоддзя раптам пачалі актыўную экспансію на ўсход, захопліваючы гарады і засноўваючы новыя саюзы. Вось жа, у першай палове 13 стагоддзя каманду Русі прадстаўляў князь Галіцка-валынскі Даніла Раманович, а каманду Літвы князь Міндоўг. Абодва вельмі паспяховыя, амбітныя і разважлівыя палітыкі. Абодва ўвайшлі ў гісторыю як валадары-стваральнікі сваіх дзяржаваў і як два першых каралі нашых земляў, якія, дарэчы, каранаваныя былі амаль што сінхронна. Кароль Літвы Міндоўг у 1253 годзе, кароль Русі Даніла ў 1254. Але хітры літвін хацеў большага. Мірны час ён скарыстаў для таго, каб ліквідаваць усіх сваіх канкурэнтаў і захапіць усе землі Літвы. І ў пэўны момант, адчуўшы сваю сілу, ён прыйшоў і ўзяў уладу ў Наваградку. У тым самым Наваградку, дзе стаіць прыгожае гарадзішча з вельмі прыгожымі краявідамі. Вам, людзям, абы толькі ваяваць. А у нас, катоў, усё прасцей. Што памеціў, тое і тваё. Ну і тое, праўда, у катам прасцей. Людзям даводзіцца часта ваяваць. І працяг нашай гісторыі толькі пацвярджае гэта. Захоп Наваградка стаўся парушэннем статуса кво. Надзвычай багаты рускі горад Наваграда стаяў на мяжы літоўскіх і рускіх земляў. І ягоны захоп адразу сапсаваў адносіны Міндоўга з Данілам Рамановичам. Ну і там панеслася. Далейшаму перапляценню інтрыг і войнаў пазайздросціла і гульня тронаў Джорджа Мартина. Але нас у ёй цікавіць толькі адна сюжэтная лінія. Ой, боже, я, конечно, помыляюсь. Мне подается, что зима близко. Ой, winter is coming, як той казаў. Якраз з пачаткам закалотаў паміж двумя каралямі на старонках летапісаў з'яўляецца наш герой, старэйшы сын Міндоўга Войшалка. Мы не ведаем, як ён выглядаў, чаго ён хацеў, але ведаем, што паслухмяна выконваў загады свайго бацькі. Хадзіў у вайсковыя паходы і выконваў іншыя важныя даручэнні. Хутчэй за ўсё, менавіта Войшалка Міндоўг пасадзіў намеснікам у горадзе Наваградку. Быў я ў тым Наваградку. Ну і? Ай, ну нешта мяне не зачапіла. Дамы нейкія абшарпаныя, руіны навокал. І кава нясмачная. Ай, захалусце нейкая.
От тут ты, котик, памыляешься. У 13 стагоддзі Наваградак быў суперзаможным горадам. Археолагі даказалі, што у гараджан у 13 стагоддзя дамы ўнутры былі распісаныя фрэскамі, а ў вокнах стаяла шкло, што вельмі дзіўна для тых часоў. А яшчэ Наваградак быў вельмі важны для вялікага князя Міндоўга. Ну, па-першае, ён стаяў на самай мяжы, а па-другое, гарадское баярства падтрымала Міндоўга ў ягонай барацьбе з іншымі літоўскімі князямі. Карацей, толькі сыну можна было даверыць кіраўніцтва гэтага горада. І вось тут сачыце за рукамі. Дзесьці ў 1255 годзе Войшалк атрымаў загад ад бацькі заключыць мір з каралём Данілам. Прычым выглядае на тое, што ледзьве не на любых умовах. Ну, Міндоўга тады моцна прыпякалі суседзі. Войшалк з заданнем справіўся. Ён выдаў замуж сваю сястру, дачку Міндоўга, за сына караля Данілы, Шварна. О, Господи, что за имя такое? Швабра? Шаверма? Лепей бы Бармалеем назвалі. Ну, сапраўды дзіўнае імя. Яно больш ніколі не сустракалася ў летапісах і невядома адкуль яно. Але гэта не галоўнае. Галоўнае, што пасля вяселля Войшалк перадаў іншаму сыну Данілы, Раману, сам Наваградак, разам са Слонімам і Ваўкавыскам. Дарэчы, першыя ўзгадкі пра гарады. А сам сышоў да горада Холма. Тады гэта быў цэнтр рускага каралеўства. І там, нечаканы паварот нашай гісторыі, пастрыгся ў манахі, праваслаўныя манахі. Гэта ж трэба так награшыць. От припекло человеку. А у нас политики никуда не сыходят, а грошать! Свят, свят, свят. Я стаміўся. Свет перастаў мяне цікавіць. Згубіў усе смакі і барвы. Вось учора у святым гаі зрабілі агромністае ахвярапрынашэнне, поўна крыві і мяса. І што? І нічога. Я чуў толькі агіду і экзістэнцыйную пустэчу. Больш нічога. Гэта ўсё марна. Усё жыццё — гэта вялікая марнасць. Я стаміўся. Я сыходжу ў манастыр. Але чаму ён вырашыў пайсці ў манахі? Войшалк жа князь, ён кіраваць мусіць. А тут кінуў усё і сышоў у глыб старадаўняй Русі. Відаць, направду пранікся ідэямі хрысціянства. Бо летапіс запісаў, што праз 3 гады ён адправіўся ў паломніцтва ў Візантыю, на гару Афон. Ничего себе, у гонор телефона целую гору назвали? О, моладзь. Не, там хутчэй усё наадварот было. Што праўда, дайсці да гары Афон ён не змог з-за вялікай колькасці баявых дзеянняў і вымушаны быў павярнуць назад. Але вярнуўся ён не ў Холм, а на радзіму. Войшалк прыйшоў да Наваградка і заснаваў там, на беразе Нёмана, праваслаўны манастыр, які цяпер носіць назву Лаўрышаўскі, бо Войшалк узяў сабе манаскае імя Лаўрыш. Можам зараз меркаваць, што на Нёмане Лаўрыш знайшоў сваю мэту і свой супакой. Ён адышоў ад мірскіх справаў, але ў той жа час выконваў высакародную місію хрысціянізацыі ягонай радзімы, Літвы. Радасць псаваў толькі родны бацька, які перыядычна прыязджаў у манастыр і ездзіў сыну па вушах, каб той вярнуўся да выканання сваіх прамых княжскіх абавязкаў. Ну што, намаліўся ўжо, так? Напасціўся? Калені не баляць ад кленчання? Гэта лоб пусты, даць толькі зямных паклонаў не баліць, не? Нормально ўсё, так? О, малойца. Я не ведаю, у кого такі ўдаўся увесь у матку сваю. У нашай радні такіх нікога няма. Нос адважны ўсе ваяры. Я прям не ведаю, што вось сябе вырасла, мне ўжо людзі гавораць усе, праходу не даюць, усе заходзяць дарогу, ўсё пра цябе мне расказваюць. Прям я не ведаю. Усё майго прыяцеля ў Данілы сын. О, хлопец. Ганных пашоў заваяваў, ты мне кастыляў, там даніну сабраў, а ты што вось цябе ў гэтага вырасла? Што гэта, над кнігамі сядзець, вось сляпіцца гэта? Вот мне расказвалі, адзін такі сядзеў, так само кытуўся, чытаў, і што? І здурнеў, а людзі яго забралі ў белых халатах.
Але гульня тронаў і не думала адпускаць важнага гульца. Усяго год пражыў Войшалк на беразе Нёмана. Як раптам у 1257 годзе на літоўскую зямлю напалі мангольскія войскі цемніка Бурундая, разам з якімі прыйшлі і васальныя манголам галіцка-валынскія войскі. І тады Войшалк прымае вельмі складанае для сябе рашэнне. Ён сыходзіць з манастыра, каб уступіць у вайну супраць манголаў і каб абараніць спадчыну бацькі. Войшалк раптоўна аб'яўляецца ў Наваградку і забірае ў Раманы Данілавіча ягоную ўладу, якую сам жа яму і аддаў. Дарэчы, пра Рамана Данілавіча больш пасля ніхто не чуў. І становіцца зноўку палітыкам, князем. Што праўда, у летапісах захавалася ўзгадка, што Войшалк на княжскай шапцы заўсёды зверху насіў манаску, паказваючы такім чынам, што ён застаўся манахам. Праз 6 год, у 1263 годзе здарылася тое, што аднойчы павінна было здарыцца. Незадаволеныя літоўскія баяры зладзілі змову супраць караля Міндоўга. Кіраўніком той змовы быў пляменнік Міндоўга і адзін з лепшых ягоных палкаводцаў Транята, якому вельмі не падабалася, што ягоны дзядзька перайшоў каталіцызм і перастаў быць абаронам нармальнай язычніцкай веры. Ён наняў забойцаў, якія высачылі, калі Міндоўг адправіўся ў лазню, напалі на яго і забілі разам з 2 ягонымі малымі сынамі. А князь Транята пасля гэтага сам стаў вялікім князем літоўскім. Па выніку Войшалк застаўся хутчэй за ўсё адзіным жывым сынам Міндоўга. І ён разумеў, што застаючыся ў Наваградку, ён доўга ў жывых хадзіць не будзе. Таму ён хуценька сабраўся і зноўку з'ехаў у бок Русі, у Пінск, дзе і пасяліўся ў мясцовым праваслаўным манастыры, хаваючыся ад забойцаў. От мёдам яму было намазана ў тых манастырах. Ну, мёдам, не мёдам, але ладанам ён там надыхаўся. Транята святкаваў перамогу, але недоўга. Слугі Міндоўга самі арганізаваліся, зладзілі змову і забілі Траняту літаральна праз год ягонага княжання. Трон Вялікага княства літоўскага зноўку аказаўся свабодным. Калі ты гуляеш у гульню тронаў, то ты можаш альбо перамагчы, альбо загінуць. Таму глядзі нашу праграму «Вусы з Карыны» і падпісвайся на наш YouTube-канал «Белсат History», каб перамагчы белых хадакоў. Вінтер is coming! І вось тут у чарговы раз усіх здзівіў Войшалк. Ён узяў з сабой пінскія дружыны і адваяваў назад сабе горад Наваградак. Баярства Наваградскае, відаць, таксама было радае вітаць князя-манаха, бо яно далучылася да вызвольнага пахода Войшалка на Літву. Аб'яднаўшы досыць вялікія сілы пад сваёй рукой, Войшалк на нядоўгі час забыўся, што ён манах. З пусташальным паходам прайшоўся ён па ўсёй тэрыторыі Літвы, помсцячы за смерць свайго бацькі і аб'ядноўваючы разрозненыя землі Літвы. У гэтай справе яго падтрымаў і швагер Шварн, які на той момант быў ужо каралём рускім і княжаў у тым самым Холме. У хуткім часе большасць літоўскіх баяраў падпарадкавалася аб'яднанаму войску Войшалка і Шварна. І той сам стаў вялікім князем літоўскім. Новая дзяржава яшчэ раз умацавалася ў сваёй цэнтральнай уладзе і абвесціла аб сваім жаданні як найдаўжэй заставацца на карце Еўропы. І вы не паверыце, атрымаўшы ўладу ў вялікім княстве літоўскім, Войшалк яшчэ раз усіх здзівіў. Пракіраваўшы некалькі гадоў і убачыўшы, што сітуацыя ў краіне нармалізавалася, ён зноўку вырашыў сысці ў манахі і перадаў усю ўладу ў дзяржаве свайму швагеру Шварну. Захавалася летапісная згадка, што Шварн моцна адгаворваў свайго швагера і, відаць, на той момант ужо добрага сябра ад такога рашэння. Але Войшалк сказаў, што ён нарабіў шмат зла за сваё жыццё і таму перадаў уладу Шварну і сышоў у манастыр на Валынь. Там, дзе мёдам намазана, і ладан крепка пахне. Ну, котики, вы толькі падумайце, палітык нарабіў шмат зла і сам сышоў у манастыр. Дзе і калі такое яшчэ бывала?
Цікава, што Войшалк перадаў уладу ў вялікім княстве літоўскім менавіта праваслаўнаму рускаму князю, а не аднаму са сваіх шматлікіх сваякоў у Літве. Відаць, яму, як праваслаўнаму, важна было захаваць рускія ўплывы ў новаўтворанай дзяржаве. А ў наступным 1267 годзе здарылася тое, што, падаецца, не павінна было здарыцца. Валынскі князь Леў Данілавіч запрасіў паважанага манаха да сябе ў госці. Ён зладзіў вялікі пір, на якім сам досыць моцна напіўся і ў пэўны момант пачаў выказваць Войшалку нейкія старыя крыўды. Кшталту таго, што чаму ён аддаў уладу вялікім княстве літоўскім не яму, а брату Шварну. І вось пасярэдзіне піра, відаць, у п'янай гарачцы ён накінуўся на Войшалка і забіў яго. Такі вось дзіўны і страшны гвалтоўны канец князя-манаха, які ўсё сваё жыццё выступаў супраць гвалту, а па выніку загінуў безабаронным. Што, давайте падсумоўваць. Коцікі, як вы думаеце, вось нам, сучасным беларусам, чым цікавая біяграфія Войшалка? Гэта нейкі такі беларускі Джон Сноу атрымліваецца. Ці літоўскі. Ці ўсё-такі беларускі? А вось гэтым, напэўна, і цікава. Праз біяграфію Войшалка стварэнне ВКЛ выглядае зусім не так, як гэта пісалася ў савецкіх падручніках. Кшталту захоп літоўцамі Русі, а хутчэй нават наадварот. Праваслаўны князь з пінскімі і наваградскімі дружынамі пры падтрымцы валынскага князя захоплівае Літву. У Войшалка не атрымалася зрабіць ВКЛ праваслаўнай дзяржавай, як ён, магчыма, пра тое марыў. Але ён запачаткаваў трэнд супрацы літоўскіх і рускіх князёў, што прывяло да фармавання такой каларытнай палітычнай традыцыі нашай сярэднявечнай дзяржавы, дзе разам кіравалі два вельмі розныя народы, розныя па мове і па рэлігіі. А вось пра што нам кажа лёс самога Войшалка, застаецца пытаннем. Пра тое, што нельга збягаць ад свайго наканавання, нават калі ты хочаш быць манахам, ці наадварот. Збягаць трэба нават тады, калі ты рызыкуеш быць забіты.